Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Сучасны патрыятызм і пераемнасць пакаленняў. Гомель прымае маштабны рэспубліканскі маладзёжны форум. Прафесія як свята. Сёння дзень работнікаў радыё, тэлебачання і сувязі. Бульба з прабіркі. У дапамогу аграрыям новыя тэхналогіі і навука. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Гомель прыняў другі маладзёжны ваенна-патрыятычны форум. Сёння ў праграме пленарная частка з магчымасцю паразмаўляць са службовымі асобамі краіны і кіраўнікамі профільных міністэрстваў. Пытанне суверэнітэту, гістарычнай праўды і маральных ідэалаў сёння важнае як ніколі. Ад маладога пакалення час патрабуе асаблівай цвёрдасці, мудрасці і, галоўнае, адзінства. Аб тым, што форум дае моладзі, Тацяна Піменёнкава. 5 гадоў таму Алексей Вашчанка звязаў сваё жыццё з ваенна-патрыятычным цэнтрам «Скіф». Тады гэта быў выклік самому сабе. Шлях выдаўся цярністым, жорсткія адборы, суровыя ўступныя выпрабаванні сталі праверкай на трываласць. Але цяжкасці толькі загартавалі характар. Сёння Александр упэўнена будуе планы звязаць жыццё са служэннем радзіме. Мне это очень нравится. Каждый раз у нас там что-то новое, что-то интересное. Даже за все время, сколько я обучаюсь, я, ну, смотрю, думаю, ну все, это я уже точно знаю на 100%. Проходит какое-то время, я понимаю то, что ага, вот тут я накосячил, тут у меня ошибка, это исправили, о, вот это, а тут что-то новенькое. Патриотизм – это умение стать на защиту своей родины, где-то грудью кого-то закрыть, где-то защитить что-то, помочь кому-то. Гомель стаў кропкай прыцягнення для трох сотняў гарачых сэрцаў. Другі маладзёжны ваенна-патрыятычны форум аб'яднаў патрыётаў з кожнага кутка нашай краіны. Ад Віцебска да Брэста тут сабраліся найлепшыя прадстаўнікі моладзі, тыя, хто справай даказвае адданасць сваёй радзіме і гатовы стаць надзейнай апорай для яе будучыні. Сегодня мы постарались поговорить о патриотизме, но не на словах, а на деле. И выступали ребята, которые действительно сегодня уже, можно сказать, являются патриотами своей страны не просто на, вот, нося такое звание, а они действительно на деле. То есть сегодня такая, еще мы выслушали выступление и говорили о прикладной деятельности тех ребят, которые сегодня вот по праву могут называться нашими проводниками государственной политики в нашей стране. Они сами об этом говорили. На тэрыторыі нашага рэгіёна дзейнічае звыш 110 спецыялізаваных класаў. Актыўна развіваюцца клубы на базе сілавых структур. За кожнай лічбай канкрэтныя лёсы маладых людзей, якія выбіраюць шлях служэння радзіме. Маладзёжны ваенна-патрыятычны форум — нагода сустрэцца з прадстаўнікамі іншых абласцей, абмяняцца меркаваннямі і пачуць ад калег, што для іх патрыятызм. Я из Гродненского областного кадетского училища, и нас отправили сюда, самых лучших ребят, чтобы мы поучаствовали на этом мероприятии, встретились с почетными гостями. А патриотизм – это в первую очередь любовь к своей родине, готовность защитить ее в любой момент. Родина для меня – это все те люди, родные для меня, что тут живут. Это моя страна, которой я буду служить. Сустрэча прайшла ў важныя для краіны дні перад гадавінай вялікай перамогі. Завяршэннем двухдзённага форуму стала цырымонія закладкі памятных капсул з зямлёй з месцаў воінскай славы, дастаўленай з розных абласцей і Мінска, а таксама ўскладанне кветак да падножжа кургана славы. Такі фінал яшчэ раз падкрэслівае пасыл Наталлі Качанавай аб тым, што мала проста назіраць, трэба ясна ўсведамляць тое, што адбываецца. Інфармацыйная агрэсія, спробы сцерці гістарычную памяць і падмяніць нашы традыцыйныя каштоўнасці патрабуюць максімальнай пільнасці. У гэтым плане абыякавасць не менш небяспечная, чым адкрытая хлусня, падкрэсліла старшыня Савета Рэспублікі. І для моладзі такія словы прамы заклік. Мне это очень сильно нравится, и так как я живу около границы, я очень сильно хочу защищать свою родину, и в будущем я обязательно стану пограничником. Стартаваўшы ў Мінску ўсяго год таму, ініцыятыва Савета Рэспублікі сёння ператварылася ў магутны рух, які ахапіў усю краіну. Другі форум у Гомелі даказаў: сотні юнакоў і дзяўчат з ваенна-патрыятычных клубаў — гэта не проста ўдзельнікі мерапрыемства, гэта новая энергія Беларусі, у якой традыцыі мінулага становяцца падмуркам для ўпэўненай будучыні. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Памятаць кожнага, хто аддаў жыцці за перамогу. Напярэдадні 9 мая ў Брагінскім раёне ў вёсцы Галкі перапахавалі астанкі 19 чырвонаармейцаў, якія загінулі ў гады Вялікай Айчыннай вайны. У экспедыцыі ўдзельнічалі ямальскія і беларускія пошукавікі, якія правялі сумесную вахту памяці ў Беларусі. Падрабязнасці ў сюжэце Уладзіславы Галабокінай. У наваколлі вёскі Галкі Брагінскага раёна восенню 1943 года ішлі жорсткія баі за вызваленне Беларусі. 61-я армія фарсіравала Днепр і пашырала плацдарм. 636-я стралковая дывізія вызваляла бліжэйшыя тэрыторыі. Мясцовая жыхарка Вольга Гардзіенка з жахам успамінае страшныя падзеі, сведкай якіх яна стала ў шасцігадовым узросце. Былі чалавек мой, так у яго у дварэ, считайте, у суседа, за сцяной, за глухой, быў пограб. Так туды ўсіх цягвалі, скідалі, всіх. Так ён тады паказваў, як жыў. Ну, що я їм розказати, розказала. А я в такому состоянии, в шоке була, що я не могла їх повести, показати. Да и там уже теперь не докопаться, обыкновенный лес. Летась па ініцыятыве абласнога аб'яднання «Лёс салдата» на этой тэрыторыі прайшла сумесная расійска-беларуская пошукавая экспедыцыя. З архіўных дакументаў удалося высветліць, што паміж вёскай Галкі і Усохамі знікла мноства салдат. У красавіку прайшла міжнародная вахта памяці, падчас якой паднялі астанкі 19 салдат Чырвонай арміі. Красноармейская книжка у одного солдата сохранилась, но очень плохо. Мы отдали ее на экспертизу в Гомель криминалистам. Удалось установить, что действительно была 336-я стрелковая дивизия, но данные солдата, где были имя, фамилия, оно уже, к сожалению, безвозвратно ушло. Вот, у солдата был значок «Отличный пулеметчик». Все солдаты молодые по анатомическим признакам, там 20-25 лет было, и по донесениям 26 года, 24-25 рождения. Астанкі вайскоўцаў пахавалі ў спецыяльна прызначаным месцы з усімі ушанаваннямі. У баях за вызваленне Брагінскага раёна загінулі тысячы салдат. Паводле розных крыніц, больш за 3500 чырвонаармейцаў супакоіліся ў брацкіх магілах. Устаноўлены імёны сотняў воінаў, але многія яшчэ застаюцца невядомымі. У дадатак да ваенных страт за час акупацыі ў раёне нацыстамі знішчана звыш 100 населеных пунктаў. Загінулі 8 тысяч мірных жыхароў. Пракуратура ў рамках расследавання справы аб генацыдзе беларускага народа правяла апытанне сведкаў і пацярпелых. Рассказывали по обстоятельствам, как они выезжали в концлагеря на территории других государств, как они работали там и в каких условиях находились. Конечно, выслушав их показания, и которые частично были освещены в средствах массовой информации, следует продолжить работу по освещению данных протоколов допросов, потому что наши мирные жители должны знать и помнить ситуацию, которая происходила в годы Великой Отечественной войны, чтобы это не повторилось ни в коем случае в нынешнее время. Пошукавыя атрады, валанцёры і школьнікі вядуць раскопкі ў месцах баёў, вывучаюць архівы, знаходзяць астанкі і ўстанаўліваюць імёны герояў, вяртаючы памяць пра іх. Уладзіслава Галабокіна, Ігар Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Пра любоў да роднай зямлі і нацыянальную ідэнтычнасць. У Гомелі адбыўся прэм'ерны паказ фільма пад назвай «Дзяржаўны гімн Рэспублікі Беларусь». Кінастужка ад «Беларусьфільма» закрывае трылогію твораў пра галоўныя сімвалы нашай краіны. Падрабязнасці ў сюжэце нашых карэспандэнтаў. Гэта жывая гісторыя, расказаная праз успрыманне юнага пакалення беларусаў. У цэнтры сюжэту удзельніца музычнага калектыву Соня. Яе дапытлівасць становіцца адпраўной кропкай у вялікае падарожжа. Гераіня праходзіць шлях праз дзесяцігоддзі ад першых акордаў інтэрнацыяналу да сучаснай мелодыі. Фильм снят в смешанной форме. То есть это элементы игрового кино, то есть актерская работа имеет место быть, и молодые, и юные актеры, и более зрелые. И документалистика, интервью с реальными персонажами, с реальными людьми, имеющими отношение к истории создания гимна, к белорусской музыке вообще и в частности. По жанру можно назвать такое научно-популярное кино, то есть потому что форма достаточно доступная, понятная, но вместе с тем очень информативная. Праект разлічаны на шырокую аўдыторыю, але ў першую чаргу арыентаваны на моладзь. Для яе гэта каштоўная крыніца ведаў, а таксама напамін пра тое, што за ўрачыстай музыкай стаіць гісторыя народа. Это очень значимая мелодия нашей страны, потому что она несет в себе историю с времен СССР и до наших дней. Это патриотичная музыка, которая очень важна для нас. Она показывает, что мы независимая страна. Любовь к родине также она заложена в нашем гимне. Нам рассказали историю нашего гимна, то, как он создавался, как писали текст и как пришли к тому, что мы имеем сейчас. Наш гимн объединяет полностью нашу страну, весь народ. Я очень горжусь тем, что у нас есть такой гимн. Приятно слышать наш гимн на всех официальных праздниках нашей страны. Для гамяльчан у дзень прэм'еры арганізавалі фотазоны і тэматычныя выставы. Удзел у праграме прыняў Гомельскі каледж, названы ў гонар Несцера Сакалоўскага. Знакаміты кампазітар, аўтар музыкі дзяржаўнага гімна Рэспублікі Беларусь. Человек, который много сделал для Беларуси и для Гомельской области. Это наш земляк. Он является композитором, хоровиком, дирижером, автором многих произведений, трудов. И гимном Республики Беларусь. В его честь назван наш колледж. И с большим почетом несет это имя. Паказ фільма стартуе адначасова ва ўсіх кінатэатрах вобласці і працягнецца ўвесь год. Алеся Федарцова, Аляксандр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Разам пад сцягам краіны. Спартсмены-аматары Мазырскага раёна далучыліся да абласнога велапрабегу, прымеркаванага да Дня дзяржаўных сцяга, герба і гімна. Маштабны велапрабег стартаваў 5 мая ў Жыткавічах. За 5 дзён удзельнікі праедуць па знакавых месцах усіх раёнах Гомельшчыны і аддадуць даніну павагі подзвігу воінаў-вызваліцеляў. Наше учреждение, Мозырский филиал Государственного учреждения образования Гомельское государственное училище Олимпийского резерва, в таком мероприятии, как велопробег, посвященный государственному гербу, флагу и гимну Республики Беларусь, принимает участие впервые. Но, наверное, нужно отметить, что нигде столько нет символики, сколько есть этой символики действительно в спорте. Наши спортсмены чтут государственную символику. Мы гордимся тем, что километры дорог под нашими колесами будут посвящены, да, такому важному государственному празднику. У Мазыры важным пунктам маршруту велапрабегу стаў курган славы, дзе разам са школьнікамі спартсмены ўсклалі кветкі ў памяць аб загінуўшых абаронцах радзімы. А фінішавалі веласіпедысты каля эпіцэнтра актыўнага жыцця раёна, фізкультурна-аздараўленчага цэнтра «Палессе-арэна». Нравится, что ты приезжаешь в город, тебя встречают сразу, как бы все тебе улыбаются, все тебя как бы приветствуют. Эмоции положительные, как бы можно дальше смотреть, дальше ехать, как бы, в принципе, такой сильной усталости нету, поскольку первый день, как бы, есть такие вот моменты интересные. У кожным раёне да велапрабегу далучаюцца новыя ўдзельнікі. Завершыцца прабег 10 мая ў Гомелі. Рагачоўская школа веславання, якая выхавала не адно пакаленне чэмпіёнаў, афіцыйна адкрыла новую старонку сваёй гісторыі. Зараз у мясцовых атлетаў і іх крылатых лодак з'явіўся сучасны дом. У райцэнтры ўрачыста ўвялі ў эксплуатацыю новы элінг. Гэта не проста склад для захоўвання байдарак і каноэ, а высокатэхналагічная база, якая дасць магчымасць трэніравацца ў разы больш эфектыўна. Як змяніліся ўмовы для будучых алімпійцаў і чаму гэтай падзеі чакалі некалькі гадоў, у нашым сюжэце. Не адно дзесяцігоддзе чакання і шлях ад старога драўлянага збудавання да ультрасучаснага цэнтра. У Рагачове адбылося тое, пра што марылі пакаленні чэмпіёнаў яшчэ з савецкіх часоў. Сёння байдаркі і каноэ мяняюць прапіску. Легендарная школа веславання, якая выхавала дзясяткі майстроў міжнароднага класа, нарэшце адчыніла дзверы свайго новага дома, сучаснага элінгу, які тут чакалі з савецкіх часоў. Разница колоссальна по сравнению с тем, что было. Вот мы сейчас смотрели фотографии. Можно посмотреть, что тут уже разваливались стены, крыша уже прогнулась. А сейчас тут комплекс олимпийский. Можно сказать, что сюда даже национальная команда приезжала выступать, точнее тренироваться, подходить, подготовку к каким-нибудь международным соревнованиям, особенно в летний период. Тут есть у нас, получается, Комарина, там, где стоячая вода. Вот там можно дистанцию готовить, река по течению, против течения, зал, бассейн. У нас есть все условия теперь. Раньше этого не хватало. Залатыя медалі насуперак бытавым нязручнасцям. Дзесяцігоддзямі рагачоўскія весляры захоўвалі інвентар у старым памяшканні, а шлях ад вады да раздзявалак вымяралі сотнямі метраў крутога ўздыму. Зараз гэта ў мінулым. Новы элінг – гэта адказ на запыты пакаленняў спартсменаў. Ксенія Крывашеева прыйшла ў веславанне зусім нядаўна, але ўжо сёння разумее, калі база сусветнага ўзроўню, мары аб алімпійскім золаце становяцца рэальнасцю значна хутчэй. Я мечтаю съездить на область и на республику, чтобы добиться там хороших успехов и результатов. Мне понравилось здесь очень. Здесь много лодок, красиво, просторно, больше места. Камфорт, маштаб і прадуктыўнасць. У новым аб'екце стварылі ўсе ўмовы, каб каваць золата і не марнаваць час на дробязі. Элінг узвялі ўсяго за год. Тут уладкавалі не толькі сховішча для лодак, але і камфортную базу з раздзявалкамі і трэнажорнай залай. Зручны пірс скарачае шлях да вады да секунд, а блізкасць стадыёна і басейна дазваляе праводзіць комплексныя трэніроўкі ў адным месцы. Изначально была база, на которой не было ни душевых, ни туалетов, то есть было холодно, дети были в таких в трудных условиях росли, но сами понимаете, когда хорошие условия, результат, я уверена, что будет намного выше. У нас очень потенциальные тренера высшей категории, вырастили многочисленных кандидатов мастера спорта, мастеров спорта международного класса. Ну, достойный результат. И я уверена, что у нас дальше будет высокий результат. И сочетание с плавательным бассейном, который здесь существует, вот это сказка. Вот, понимаете, да. Приятно очень приходить в такие условия. Эллинги широкие, выход на воду. Все, что касается вот этой бытовухи, которая существует для развития и понимания, это раздевалки для переодевания. И очень мне понравился сам украшен берег, понимаете. Это вот еще, особенно это будет очень притягивать будут детей с родителями. Ну, и поэтому сказку. Сказка в Рогачеве сбылась. Такія аб'екты змяняюць жыццё рэгіёнаў, ператвараючы звычайныя гарады ў сапраўдныя цэнтры прыцягнення. Гэта інвестыцыі не проста ў сцены і лодкі, а ў характар і здароўе сотняў дзяцей. У Рагачове стварылі падмурак, на якім вырасце новае пакаленне моцных і паспяховых спартсменаў. А значыць, легендарная школа веславання яшчэ не раз гучна заявіць пра сябе. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». З самай раніцы яны зараджаюць бадзёрасцю і пазітывам. Іх стыхія – эфір. Кожны дзень яны спяшаюцца падзяліцца самай актуальнай інфармацыяй. На радыёхвалі з экранаў тэлевізараў расказваюць аб цікавых падзеях і людзях. Сёння сваё прафесійнае свята адзначаюць тыя, чыя прафесія звязана з радыё і тэлебачаннем. Пра тых, чыё жыццё напоўнена драйвам і адрэналінам, чые галасы мы чуем на радыёхвалях, а вобразы бачым па тэлевізары, сюжэт Ірыны Драбышэўскай. У радыёстудыі, як заўсёды, атмасфера дабра і пазітыву. У любое надвор'е, будні і святы дыджэі ствараюць настрой. А радыёслужба навін з самай раніцы рыхтуе для слухачоў свежы выпуск. Сегодня День работников радио, телевидения и связи. Этот профессиональный праздник отмечается в честь гениального изобретателя русского физика Александра Попова. 7 мая 1895 года он сделал научный доклад о новом методе беспроводной передачи электросигналов. С использованием радиоволн провел первый публичный сеанс радиосвязи. Каждый раз это очень ответственно, волнительно, и нужно держать себя в руках. И когда ты садишься в эфир, ты понимаешь, что уже назад пути нет, понимаешь, что это не запись, и уже оно само собой получается мгновенно, без остановок, без ошибок, конкретно, стабильно. Мы всегда основательно подходим к сбору выпуска новостей и всю информацию мира держим на контроле. А самое главное, берем только проверенную, свежайшую информацию из официальных источников. На гадзінніку 5:45 ужо не спяць і працаўнікі тэлебачання. І калі тэатр пачынаецца з вешалкі, то тэлебачанне з грымёркі. Тэлевядучы Міхаіл Сініцын, як ніхто, раніцай разумее жанчын. Яго дзень таксама пачынаецца не з кавы, а з макіяжу. Вот это не мужское занятие лицо красить. Как бы не раздражает? Ну, поначалу было немножко непривычно, но сейчас я просто, окунувшись в эту работу, понимаю, что нужно скрашивать все изъяны, сделать человека еще прекраснее, и без макияжа никуда. Ну, как бы я не подвержен этому стереотипу. Надо так надо, это часть работы. Работа на телевидении не просто поменяла мою жизнь, она кардинально ее изменила. Просто потому, что это Не просто активно, это очень интересно. Я сталкиваюсь с огромным количеством интересных людей. Я имею много знакомств интересных. Каждый день что-то новое, необычное. То есть у меня каждый следующий день не похож на предыдущий. З нагоды прафесійнага свята ўрачысты сход. Ганаровымі граматамі і падзякамі адзначана праца журналістаў, аператараў, гукарэжысёраў і супрацоўнікаў іншых падраздзяленняў. Вы умеете работать 24/7, и вы умеете понять, увидеть саму душу человека. В ваших руках находится судьба нашей Гомельщины, и в ваших руках находится сегодня судьба нашей Беларуси родной. Вы держите самое важное оружие в руках. Это оружие информации, это оружие телевидения, это оружие то, которое сегодня многие используют не во благо. Но вы понимаете и любите нашу страну. Я хочу, чтобы вы по-прежнему жили той духовной, богатой творческой жизнью, и чтобы именно вы понимали о том, что сегодня наша страна, наша Беларусь – это наша страна и наша родная земля. Без перапынкаў на святы, у будні і выхадныя. Спецыялісты радыё і тэлебачання працуюць, каб паказаць усё самае важнае і цікавае. Ірына Драбышэўская, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Спадарожнікавая навігацыя і распрацоўкі ў прабірках на карысць будучаму ўраджаю. У Гомельскай вобласці пры пасадцы бульбы актыўна ўкараняюць новыя тэхналогіі. Работы ў палях перасягнулі экватар. У Веткаўскім, Калінкавіцкім і Светлагорскім раёнах план закрылі на 100%. Культура універсальная і шчодрая на ўраджай нават на невялікіх участках. На дапамогу працаўнікам прыходзіць тэхніка. GPS-навігацыя дазваляе аўтаматычна фарміраваць роўныя шэрагі, кантраляваць глыбіню пасадкі і ўнясенне удабрэнняў. 4 камеры. Я вижу, что происходит на ленте, как картошка подается, что у меня в бункере, сколько семян. Вот. Ну, электроника, все управляется с одного пульта. Все просто и элементарно. Трактор удобный, комфортный. На перадавой будучага ўраджаю і новыя біятэхналагічныя распрацоўкі. Навукоўцы Гомельскай сельскагаспадарчай доследнай станцыі Нацыянальнай акадэміі навук паставілі на паток мікракланіравання бульбы. У прабірках спецыялісты адразу размножваюць некалькі гатункаў. У іх ліку фіялетавы, які атрымаў назву лекар за карысныя для здароўя ўласцівасці. Галоўная перавага зялёных падапечных – устойлівасць да хвароб. Со 100 пробирок можем получить большое количество выхода пробирочных растений. То есть это ускоренное размножение. В лаборатории стоят пробирочные растения, освобожденные от вирусной и бактериальной инфекции. Мы уже отработали технологию, и у нас, когда 98, когда 95% пробирочного материала проживается. Пасля двухтыднёвай адаптацыі да мікраклімату расліны высадзяць у цяпліцы. Якім будзе бульбяны ўраджай 26-га, залежыць ад кожнага звяна ў ланцужку, ад лабараторыі да поля. На Гомельшчыне 6 мая ўстаноўлены абсалютны тэмпературны рэкорд для рэгіёна. Па дадзеных пунктаў назіранняў абласнога гідраметцэнтра, тэмпература паветра учора аказалася самай высокай для гэтага дня за шматгадовы перыяд назіранняў. Максімальны паказчык па вобласці зафіксаваны ў Лельчыцах – плюс 30,6 градуса. Папярэдні рэкорд для гэтага дня быў ніжэйшы больш, чым на градус. У 1968 годзе ў Жыткавічах было плюс 29,4, а самым холодным гэты майскі дзень быў летась – мінус 3 градусы. Як чакаецца, заўтра кліматычная сітуацыя зменіцца. Па вобласці ноччу прагназуюцца кароткачасовыя ападкі, днём магчымы моцныя дажджы і навальніцы. Вецер ноччу паўднёвы, днём пераменных напрамкаў 3,8, пры навальніцах парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу ў складзе плюс 10, плюс 15, днём плюс 18, плюс 23. Месцамі да 27 цяпла. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает «Де-факто». В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Добрушском районе правоохранители пресекли незаконную транспортировку лома цветного металла. Для проверки был остановлен автомобиль «Мерседес» одного из жителей райцентра. В кузове находилось свыше 1,5 тонн металлолома. Сопроводительных документов на груз у водителя не имелось. В отношении водителя составлен протокол об административном правонарушении за незаконную предпринимательскую деятельность. В Рогачевском районе зарегистрировано серьезное ДТП. Водитель автомобиля «Рено» двигался в агрогородке Довск по улице Рогачевской. При выполнении разворота не убедился в безопасности своего маневра и не предоставил преимущество мотоциклисту. В результате чего произошло столкновение. С полученными телесными повреждениями водитель двухколесного транспорта доставлен в больницу. Еще одно ДТП произошло в Гомеле. Водитель «Рено» двигался по улице Кирова. Не учел дистанцию до впереди движущегося автомобиля и совершил попутное столкновение с «Шевроле», в результате чего была травмирована 5-летняя девочка-пассажир первой иномарки. Стоит отметить, ребенок находился в детском удерживающем устройстве. Госавтоинспекция призывает водителей к внимательности и осторожности на дороге. Жительница Гомеля выбросила из окна стеклянные бутылки и попала в автомобиль соседа. 51-летняя женщина жила с матерью. Из-за ее пристрастия к спиртным напиткам они часто ссорились. После очередного выяснения отношений дочь решила преуменьшить количество выпитого и избавиться от улик. Она выбросила с балкона 3 стеклянные бутылки, которые повредили крышу и лобовое стекло соседского «Фольксвагена». Гомельчанке назначено наказание в виде ограничения свободы без направления в исправительное учреждение открытого типа. К ней применено принудительное лечение от хронического алкоголизма. На момент вынесения приговора женщина возместила соседу только 700 рублей. В Будо-Кошелевском районе при пожаре погиб мужчина. Возгорание жилого дома зарегистрировано в деревне Уборки. По прибытии подразделения МЧС часть дома горела открытым пламенем. На диване в горящей комнате спасатели обнаружили погибшего собственника жилья. В результате повреждены потолочные перекрытия, стена дома и имущество в жилой комнате. Вероятная причина произошедшего – неосторожное обращение с огнем при курении. Уважаемые зрители, помните о соблюдении правил пожарной безопасности. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. Исключите курение в постели. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который в случае задымления подаст громкий звуковой сигнал, тем самым предупредит вас об опасности. В деревне Головинцы Гомельского района огонь охватил 2 строения. В результате пожара уничтожены жилой дом и хозяйственная постройка. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Даниил Липский продолжит защищать цвета Гомеля в следующем сезоне. С игроком достигнуто соглашение о подписании контракта. Минувший чемпионат 24-летний защитник начинал в солигорском «Шахтере», где за 28 матчей набрал 3 очка при показателе полезности 0 и 15 штрафных минутах. После перехода в Гомель провел 29 матчей в регулярке и плей-офф, отметившись 6 очками при показателе полезности плюс 7 и 8 минутах штрафа. Также по итогам сезона Даниил Липский был признан лучшим защитником Гомеля, по мнению болельщиков. Тем временем «Белсталь» представила список игроков на контрактах на предстоящий сезон. Действующие соглашения с Жлобинским фарм-клубом имеют 13 хоккеистов, 4 защитника и 9 нападающих. Двое из них, Ростислав Бодиловский и Никита Турмасов, свои контракты продлили. У остальных они были рассчитаны в том числе на предстоящий сезон. Игроки имеют соглашение с фарм-клубом, однако могут быть вызваны в «Металлург» или в расположение младших сборных страны. Футбольный клуб «Гомель» в пятницу сыграет на домашнем стадионе «Центральный» против «Ислачи». Встреча начнется в 20:00. Команды разделяют лишь 2 турнирных балла. Зелено-белые расположились на 4-й строчке, а соперник в середине турнирной таблицы. Мозырская «Славия», которая продолжает нащупывать свою игру, поспорит за 3 очка с Минском. Этот поединок пройдет 9 мая. Стартовый свисток прозвучит в 14:00. Гандболистки Гомеля проиграли соперницам из БНТУ «БелАЗ» в первом финальном матче чемпионата Беларуси. С первых минут пошла равная игра, однако вскоре минчанки вырвались вперед. К перерыву хозяйки площадки сравняли цифры на табло. После паузы характер игры не изменился. Гандболистки Гомеля вновь были в роли догоняющих. Казалось, гости доведут матч до победы, однако подопечные Александра Маджарова сумели перевести игру в овертайм. В дополнительное время БНТУ «БелАЗ» дожал и одержал первую победу в серии. серии. Второй финальный поединок этих команд состоится 13 мая в Молодечно. Гомельская «Энергия» на выезде взяла реванш в серии за бронзу с Обуховским «Легионом». Команды обменялись победами в партиях, после чего дважды были сильнее гомельчане и выиграли с итоговым счетом 3-1. Следующая игра состоится на домашней арене 12 мая. Начало в 17:00. Спортсмен, учащийся ГОЦОР единоборств Степан Мандрик, завоевал бронзовую медаль на всероссийских соревнованиях по вольной борьбе в Санкт-Петербурге. Участвовали команды из 12 регионов Российской Федерации, а также спортсмены из Белоруссии и Казахстана. Завершились областные Олимпийские дни молодежи по дзюдо среди юношей и девушек 2008-2010 годов рождения. Победителей определили в 16 возрастных категориях. В командном зачете лучшим стал Гомель. Серебро у Ельска замкнул тройку призеров Чечерск.